Беларускія радзільні як штуршок да напісання кнігі. Дискриминация, она была, ёсць. Мы не хочам, каб была толькі адна беларуская мова дзяржаўная. Это страшная проблема. Як усё кепска. Я ўвогуле не ведала, што по-беларуску можна размаўляць. Здароўкі, вы слухаеце падкаст цэнтра новых ідэй пра тое, як жывуць беларускія рэгіёны і што ім або нам з імі рабіць. Чым жыве не сталіца, якія ў іх праблемы і ў чым яны наадварот крутыя. Пра ўсё гэта мы заўжды размаўляем з экспертамі і нашымі рэгіянальнымі лідарамі. Падкаст для вас вядзе Яўген Меркіс. Паехалі! Здаецца, варта нам нарэшце паразмаўляць пра яе. Пра бедную, няшчасную, гаротную родную мову. Ёй і раней было няпроста, нягледзячы на дзяржаўны статус, але яна жыла хаця б у вёсцы. Потым тренд на беларускае слаўцо ўжо задавалі новыя пакаленні творчай інтэлігенцыі ў сталіцы ды рэгіянальных гарадах. А сёння шмат беларускамоўных наогул былі вымушаныя з'ехаць, а тыя, што засталіся тут, па-ранейшаму мусяць змагацца за сваё права на родную мову. Ад радзільні да ўніверсітэта, ад кавярні да шыльды на будынку. Як тое рабіць эфектыўна, абмяркуем сёння з грамадскай дзеячкай ды моўнай інспектаркай Алінай Нагорнай. Так сталася, што 21 лютага патрыятычна настроеная частка беларускага грамадства актыўна святкуе Дзень роднай мовы, запачаткаваны па ініцыятыве ЮНЕСКО. Але мне гэтая памятная дата чымсьці нагадвае заўжды 8 сакавіка, калі ў нас таксама прыгадваюць дзяўчаты ды жанчын, адорваюць іх кветкамі і увагай, рассыпаюцца ў кампліментах, прызнаюцца ў любові ці каханні. А потым забываюцца на іх на год. І вось пра Дзень роднай мовы ёсць у мяне часам такія ж самыя адчуванні. А што для цябе Дзень роднай мовы? Свята са слязьмі на вачах ці гламурна-пафасная папса? Ну так, у мяне адчуванні наконт 8 сакавіка сапраўды, бо ЮНЕСКО прыдумалі гэты дзень, гэта не як свята, гэты дзень прыдумалі, каб нагадаць людзям, краінам, што ёсць мова, якім пагражае знікненне. Беларуская мова, яна мае статус уразлівай па тым жа самым ЮНЕСКО. Таму, калі беларусы увогуле не хочуць, каб беларуская мова знікла, то павінен быць не дзень роднай мовы, а год роднай мовы, жыццё роднай мовы. У сэнсе, што не трэба ўзгадваць пра беларускую мову адзін раз у год, трэба на ёй проста размаўляць, каб яна была жывая, каб гэта была мова як сродак камунікацыі. Наконт вазы, на якую прыемна глядзець, але якой нельга карыстацца, таксама сапраўды такое ёсць, бо часам бывае такое адчуванне, што беларуская мова, нават для такой больш актыўнай часткі грамадства, гэта нешта такое, што павінна быць на музейных паліцах, у тэатры, там, магчыма, дзесьці ў публікацыях, але проста карыстацца беларускай мовай у жыцці пра нейкія такія практычныя рэчы, чамусьці пра гэта задумваюцца не ўсе. Нават тыя людзі, якія хочуць бачыць беларускую мову ў Беларусі. Напрыклад, па-беларуску там запісацца да лекара, ці па-беларуску разлічыцца ў краме. Вось нейкія такія простыя побытавыя рэчы, яны пераважна робяцца па-руску. Нават такімі людзьмі, якімі можна назваць патрыётамі. І гэта не вельмі добра. Слухай, атрымліваецца вельмі сумная карціна. Так все ж такі пацыент хутчэй жывы ці мёртвы? І што пагражае мове, на тваю думку? Яна ўразлівая афіцыйна, гэта значыць, што ёй пагражае знікненне. Ёсць цікавасць да беларускай мовы з боку людзей, асабліва пасля апошніх падзей, вось пасля 2020 года. Мы бачым, што ствараюцца там розныя ініцыятывы. Напрыклад, вось мне падабаецца класная ідэя пляцоўка вольнай мовы, дзе людзі могуць проста па-беларуску паразмаўляць там пра коцікаў, пра аптымізм, пра любімыя фільмы. Проста вучыцца размаўляць, гэта класна. Але гэта ўсё, што цікавасць людзей, гэтыя ініцыятывы, яны ніяк не ўплываюць на агульны ўзровень таго трэшу, што адбываецца, на агульны ўзровень дыскрымінацыі. Таму што як і да 2020 года, як і зараз, там няма беларускамоўнага ВНУ, нельга атрымаць там дамову па-беларуску. Па-беларуску вельмі складана судзіцца. І рабіць такія простыя звычайныя рэчы, гэта ўсё непрактычна, там завесці картку ў банку, напрыклад. Таму сітуацыя сапраўды не самая добрая. Наш падкаст, як вядома, пра рэгіёны. І мяне вось цікавіць пытанне пра той самы апошні бастыён беларускай мовы, якім раней лічылася ў нас вёска. І, наколькі мне вядома, ты жывеш зараз на Рагачоўшчыне. Дык як зараз з мовай у рэгіёнах? Яна ёсць, беларуская мова ёсць, бачна, што людзі размаўляюць па-беларуску. Але магчымасці у людзей зручна карыстацца ва ўсіх сферах жыцця няма. Таму што паміж сабой па-беларуску лёгка размаўляць. Насамрэч, калі табе ніхто не перашкаджае. Але, напрыклад, калі ты береш свайго дзіцёнка і адводзіш у школу, там ужо такія ўмовы, што дзіцё твоё камунікуе па-расейску збольшага.
Зараз менш, ну, за 15%, каля 10% увогуле дзяцей вучацца ў школах па-беларуску. Таму жаданне размаўляць па-беларуску ёсць. Ёсць людзі, якія размаўляюць па-беларуску, але магчымасці карыстацца беларускай мовай ва ўсіх сферах жыцця яе проста не існуе. Мяне вось што яшчэ цікавіць. Зразумела, што за моўныя правы трэба змагацца, але ў асноўным у нас апошнія гады гэтым займаўся пераважна сярэдні клас, творчая інтэлігенцыя, жыхары сталіцы і буйных рэгіянальных гарадоў. Але цяперака праз падзеі ў краіне яны масава з'язджаюць з краіны, на жаль. Ці не зменшылася праз гэта ў нас колькасць носьбітаў і, адпаведна, перспектывы змагання за мову? Я думаю, што з-за таго, што людзі з'язджаюць, перспектыва не зменшылася. Я думаю, што ў гэтым плане ўсё будзе добра, таму што нехта з'язджае, а нехта акурат прыходзіць да беларускай мовы. Я не бачу такога вялікага атоку менавіта працэнту вось людзей, якія размаўляюць па-беларуску, такога вялікага атоку ў Беларусі. Мне здаецца, што ён прыкладна на адным узроўні дзесьці утрымліваецца. І таксама ёсць людзі ў Беларусі, якія змагаюцца за беларускую мову і зараз, і мы таксама вось з'яўляемся прыкладам. І вось нядаўная кампанія «Е-мова», якую мы праводзілі, кампанія за беларускую мову ў інтэрнэце, паказала, што людзі гатовыя змагацца за свае правы. Проста, магчыма, яны дзесьці не ведаюць, як правільна там скласці заяву, зварот, прапанову. І калі ім проста гэта паказваць, яны будуць гэта рабіць. І гэта круто. Ну, людзі гатовыя змагацца. Галоўнае, каб гэтых людзей станавілася ўсё больш і больш. Таму што проста размаўляць па-беларуску ў Беларусі, дзеля таго, каб беларуская мова захавалася і больш была папулярнай у Беларусі, гэта зараз мала. Трэба вось менавіта абараняць свае правы, бо правы парушаюцца. Слухай, ну, часам можна пачуць меркаванне, што беларусам тая мова асабліва не патрэбная. Раз яны не хочуць масава на ёй размаўляць, то што паробіш? Відаць, гэта і ёсць натуральны адбор. А як ты лічыш, беларусаў трэба беларусізаваць у плане мовы? Ну, насамрэч, беларусы хочуць размаўляць па-беларуску, проста магчымасці няма. Афіцыйна у нас у Конституцыі беларуская мова дзяржаўная і руская мова дзяржаўная. Ну, вось по Конституцыі 94 года со змяненнямі і дапаўненнямі. Гэта значыць што? Гэта значыць, што павінна, вось, напрыклад, законы, да, нарматыўна-прававыя акты. Зараз у нас больш за 1% крышачку законаў па-беларуску і больш за 98 законаў па-руску. І гэта прыклад парушэння якраз такі моўнага заканадаўства дзяржавай. Таму што павінна быць у гэтай сітуацыі 100% дакументаў па-руску і 100% дакументаў па-беларуску. І мне здаецца, што калі будзе магчымасць створана, калі будзе да законаў, то беларускай мовай будуць карыстацца, і ў гэтым не будзе ніякай праблемы. Мне вось што імпануе ў гэтым адказе. Атрымліваецца, што змаганне за пашырэнне ўжывання беларускай мовы гэта хутчэй прававое пытанне, а не тыя самыя страшылкі пра гвалтоўную і прымусовую беларусізацыю. Вось што яшчэ цікава. Мадэль якой шматмоўнай краіны табе асабіста імпануе? Якія законы, якія заканадаўчыя акты трэба прымаць у будучыні для эфектыўнай абароны нашых моўных правоў? Нам не трэба прымаць нічога новага, проста калі мы вяртаемся да... Нават калі мы берем той закон, што ёсць зараз. Ёсць закон аб мовах. Уже насамрэч усё напісана, проста не выконваецца. Вось, ёсць закон аб мовах, дзе напісана, што кожны чалавек мае права валодаць беларускай мовай, ёй карыстацца, гэта артыкул 3, і артыкул 4, які кажа пра тое, што усе супрацоўнікі, ну, калі з маімі словамі, усіх арганізацый, то бишь кожны чалавек, які знаходзіцца на сваёй працы, павінен валодаць беларускай мовай дасканала для выканання сваіх службовых абавязкаў. Проста калі бы усім людзям, грамадству, дзяржаве, усім было да законаў, то праблемы бы ўжо даўно не было. Калі мы вернемся зусім да законнасці, таму што мы ведаем, што рэферэндум 95-го года праходзіў з працэдурнымі парушэннямі, і вернемся да законнасці, да першай канстытуцыі, то беларуская мова атрымліваецца ўвогуле адзінай дзяржаўнай. Зразумела. А вось пра краіны пытанне. На каго нам варта арыентавацца на тваю кропку гледжання? Я не могу сказаць, на каго нам варта арыентавацца. Мне здаецца, што у нас такой свой шлях, але магчыма, можа быць, на краіны Прыбалтыкі, вось на Эстонію, на Літву, на Латвію. Яны праходзілі шмат гістарычных падобных рэчаў, якія праходзім зараз мы, і якія праходзілі мы таксама, але яны захавалі свае мовы, захавалі сваю культуру, ідэнтычнасць, і ну, у іх няма такой сітуацыі, няма парушэння такіх правоў. У Эстоніі ўвогуле мне падабаецца, што ёсць такая арганізацыя, якая займаецца тым, што прыдумвае новыя словы. І гэта вельмі круто, што мова развіваецца, становіцца больш сучаснай. Гэта класна. Мне падаецца, што нешта падобнае павінна быць і ў нас. Цікавае меркаванне. Пагамонім пра тваю дзейнасць. Вось з апошніх дасягненняў напрыканцы мінулага года ты выдала кнігу «Мова 404».
пра дыскрымінацыю роднай мовы. У ёй сабраныя гісторыі, наколькі я памятаю, беларускамоўных і тыя цяжкасці, з якімі яны сустракаліся ды сустракаюцца, відаць, у жыцці, калі карыстаюцца беларускай мовай. Мяне што цікавіць, няўжо можна дапамагчы зборнікам гэтых песняў жалю, гэткім зборнікам аповедаў пра гаротны лёс белмоўных беларусаў. Беларусаў і так часта абвінавачваюць у тым, што яны любяць паныць, паскардзіцца, як усё кепска. А тут цэлая кніга пра гэта выходзіць. Як ты прыйшла да ідэі выдання менавіта ў такім відзе? Ну, насамрэч, я кіруюся рознымі падыходамі. Я раблю як і стваральныя, напрыклад, там кампаніі, дзе наадварот там натхняе пазітывам, і людзі пішуць звароты, далучаюцца і бачаць вынікі, так і гэта. І я ўвогуле заўважыла, што людзі, яны неяк больш рэагуюць усё ж такі на негатыў. І вось калі я выдала гэтую кнігу, я бачыла, што некалькі рускамоўных СМІ напісалі пра яе, і людзі, якія жывуць у Беларусі па-рускі каменцілі, што яны проста ў шоку, што яны пра гэта не задумваліся і зараз ужо будуць думаць пра гэта. Таму я лічу, што важна часам нагадваць менавіта пра праблемы, таму што калі замоўчваць праблемы, то яны не вырашацца. А гэта страшная праблема, што беларусы не ведаюць сваю мову, і што за беларускую мову могуць там збіць, могуць там абразіць. І так не павінна быць, гэта проста некая, не ведаю, недарэчнасць. І я калі задумвала гэту кнігу, яна мне вельмі блізкая, таму што увогуле, як я прыйшла да гэтай ідэі, я нараджала ў радзільні. Само по сабе ты адчуваеш себе вельмі неабароненай, просто у небяспецы буквально адчуваеш себе. І падчас усяго гэтага працэсу у мяне яшчэ запытвалі, а чаму я па-беларуску запісала там у картку нейкія звесткі, пазначыла, што я там згаджаюся на нешта там, і ці заўжды па-беларуску размаўляю. Так мяне гэта не вельмі моцна кранае. А менавіта ў гэты момант я падумала, што калі я адсюль жывой выйду і ў нармальным псіхічным стане, то я напішу гэтую кнігу. Вось, я выйшла і напісала. Беларускія радзільні як штуршок да напісання кнігі. Гэта цікавая гісторыя. Пра што хацеў яшчэ паразмаўляць? Ці змяніўся ўзровень дыскрымінацыі па моўнай прыкмеце ў нас за апошнія гады? Тут, канешне, ёсць дата, якая ўсё памяняла, той самы жнівень 2020 года. Але, апошнія гады ж у нас сказалі пра мяккую беларусізацыю. Можна было хадзіць у вышымайцы, спакойна размаўляць на мове, садсеткі расквітнелі. Магчымасці бесперашкоднага карыстання мовай палепшыліся, відавочна. Як змянілася сітуацыя за апошнія гады? Ці сталі ў 21-м ці ў 22-м неяк па-новаму ціснуць на беларускамоўных? Так, я, напэўна, спачатку скажу пра беларусізацыю, таму што я не зусім згодна, што ў нас была беларусізацыя. Я магу па такой аналогіі сказаць, што, напрыклад, калі ты жывеш з гвалтаўніком, ён тебе там у нейкім годзе б'е больш, там у нейкім годзе разбівае табе галаву, там ламае табе нагу, а ў нейкім годзе ён проста дае табе па шчаке, а пасля у наступным годзе ён зноў пачынае ламаць табе там руку. Гэта не значыць, што у тыя гады, дзе было лепш, была там дэгвалтазацыя некая. Гвалт быў ўсё адно, проста ён быў меншым. Таму я магу сказаць, што дыскрымінацыя як агульная з'ява, яна амаль што не змянілася. Таму што як па-ранейшаму, вось такія простыя рэчы, пра якія я казала на пачатку, там аформіць па-беларуску картку. Вось у маёй кнізе была гісторыя, што жанчына спрабавала аформіць па-беларуску картку, яна там все зрабіла ў банку, а картка не прыходзіць. Месяц не прыходзіць, 2 не прыходзіць, а пасля высвятляецца, што справа ў мове. Таму картка не прыйшла. Яны проста не разабраліся з беларускай мовай у Беларусі, хаця бы закон абавязаны. Таму агульны ўзровень дыскрымінацыі ён не зменшыўся, як для ўсяго грамадства. Так сталі у пэўны момант больш звяртаць увагу на людзей, якія актыўна займаюцца абаронай моўных правоў, увогуле любым актывістам, не абавязкова моўным. Просто зараз вось такі час, не самы лепшы для таго, каб быць заўважным. А дыскрымінацыя яна была, ёсць, і пакуль што выглядае так, што яна будзе. А якая гісторыя кранула цябе асабіста больш за ўсё? Ой, яны мяне ўсе так вельмі моцна трыгерылі, таму што я шмат з чым сутыкалася. Эмацыйна гісторыі пра збіццё, яны заўжды ўражваюць, вызываюць непаразуменне і проста жах. Напрыклад, вось чалавек распавядаў гісторыю, што ў 2008 годзе, калі большасць яшчэ думала, што у нас у краіне ўсё нармальна, ён пашоў на мітынг прадпрымальнікаў, і яго там затрымалі. І яго сябра таксама. І ён размаўляў па-беларуску, яго вельмі моцна збілі, а сябра не збілі, таму што сябра па-руску размаўляў. І вось гэта паказвае, стаўленне да мовы. Ці, напрыклад, гісторыя, калі хлопец кінуў дзяўчыну,
Таму што ён сказаў, што хоча сабе нармальную дзяўчыну, а не такую, ну, вось, беларускамоўную. Такіх гісторый шмат. Ёсць смешныя гісторыі. Напрыклад, калі чалавек набываў там цыгареты ў краме, і ён кажа: «Дайце мне чырвоны палмэл». А яму кажуць: «Што, чорны?» Вось. Ён кажа: «Ну, чырвоны палмэл». Яго не разумеюць. І ён тады кажа па-англійску: «Red palmel, please». Ну, і яму кажуць: «А, ну красны», так бы і сказалі. Да. Ці, напрыклад, была гісторыя, чалавек прыйшоў у кавярню і папрасіў кавы. І яму прынеслі шампанская кава. Якое ж яшчэ ў Беларусі можа быць кава? Канешне, толькі шампанская. Ну, так, цікавыя гісторыі. Але ці можна гэтую кнігу недзе онлайн прачытаць? Бо чаму яна была наогул выдадзеная толькі на паперы? На паперы, таму што ведаеш чаму? Онлайн нельга, таму што ёсць гісторыя Пушкіна і Маскевіча, якія зараз сядзяць, і там вельмі жуткія гісторыі. І я не хочу, каб іх пабачылі непатрэбныя людзі. Карацей, вось чаму я не маю онлайн. Зразумеў. У плане змагання за моўныя правы ты ладзіш звычайна розныя віды актыўнасцяў. Я вось чуў пра апошнюю такую кампанію Е-мова. Наколькі я зразумеў, яе мэта ў беларусізацыі інтэрнэт-прасторы, да? Каб Google мапы там былі на мове, сайты выканкамаў, МТС, можа, адказваў. МТС адказаў, дарэчы, што мовы стане больш у іх на сайце. Гэта супер, але наколькі гэта рэальна дапамагае развіццю мовы і беларускамоўнай? Таму што мне ад таго, што сайт нейкага выканкама будзе на роднай мове, ні холадна, ні горача. Або мова на баранавіцкіх ці гомельскіх аўтобусах, да, на квітках. Прыемна, канешне, але мову гэтым не выратуеш. Што ты скажаш на такія крытычныя закіды ў бок тваёй актыўнасці? Тут ёсць два аспекты. Па-першае, мова там на сайтах выканкама і на квітках, можа быць, яна табе асабліва нічога не паказвае, бо ты і так карыстаешся. А калі чалавек карыстаецца рускай мовай, ён заходзіць і бачыць беларускую мову, ён пачынае пра нешта задумвацца, магчыма. І гэта класна. Па-другое, гэта абарона правоў, як я і казала, што заўжды у любой сітуацыі я лічу, што варта браніць свае правы. І права на мову я такім чынам абараняю, таму што калі, напрыклад, заходжу на сайт некай беларускай кампаніі ў Беларусі, і я там не бачу беларускамоўнай версіі, то гэта парушэнне маіх правоў і парушэнне заканадаўства. Калі мы хочам, каб краіна ўся жыла па законе, трэба пачынаць з сябе таксама. Чалавек, магчыма, задумаецца, што у нас іншая краіна, незалежная свая краіна, таму што беларусы, яны з большасці жывуць у расійскай медыяпрасторы. А ўсё ж такі Беларусь — гэта незалежная краіна, прынамсі на паперы, і хацелася б, каб яна была сапраўды незалежная. А іншая мова, яна як мяжа. Ось, працуе. Такая ментальная мяжа. Можа, статыстыкай апошніх дасягненняў падзяліся трохі з нашай аўдыторыяй. У колькіх рэгіянальных гарадах краіны квіткі на грамадскім транспарце будуць цяперака па-беларуску, колькі шыльдаў беларусізавалі, колькі сайтаў? Квіткоў у грамадскім транспарце амаль ва ўсіх гарадах Беларусі. Гэта больш за 100, напэўна. Ну, амаль усе гарады зрабілі квіткі па-беларуску. Большасць з іх зрабіла па-беларуску яшчэ шматразовыя праязныя квіткі. І гэта класна, таму што не толькі таму, што яны сталі па-беларуску. Гэта круто, таму што людзі, якія далучыліся да кампаніі, іх было даволі шмат, зразумелі, што можна пісаць звароты, і гэта працуе, і можна так рабіць не толькі з мовай. Шыльдаў мы змянілі там у адным толькі, я ведаю, што ты з Гомеля, так? Канешне. У адным толькі Гомелі мы змянілі шыльды на вуліцы Савецкай, гэта вельмі вялікая вуліца, ты ведаеш, вуліцы Працоўнай і на іншых нейкіх вуліцах. І па ўсёй Беларусі, можа быць, каля 500 шыльдаў мы дакладна змянілі. Прычым гэта рабілі людзі, якія проста далучыліся, даслалі зварот. Выканкамы, напрыклад, я ведаю, што ўсе выканкамы, сайты выканкамаў Брэсцкай вобласці і Віцебскай зараз выпраўляюць свае беларускамоўныя версіі. Нехта дадае, таму што, здаецца, у брэсцкіх не было. Вось, ну, гэта сапраўды працуе. Ты проста робіш прапанову і атрымліваеш вынік. А ці ёсць у цябе гісторыі пра нейкія рэгіёны Беларусі, дзе больш за ўсё супраціўляліся роднай мове? Ну, гэткая рускамоўная Вандея. Ну, ёсць розныя гісторыі. Там той же Рагачоў. Вось мы пераехалі ў сваю вёску і хацелі, каб у нас шыльда з раскладам руху была беларуску. І мы за гэтую шыльду ваявалі вельмі доўга проста. Просто паўгады, напэўна, за адну шыльду. Ось. Ёсць там розныя такія приколы, што пачынаеш пісаць шмат зваротаў, напрыклад, у Браславе некую шыльду памяняць, ці каб нешта па-беларуску з'явілася, а ім не хочацца гэтага рабіць, але і даваць ім адказ кепскі таксама не хочацца, бо яны ведаюць, што з намі звязвацца, гэта пасля атрымай за памылкі ў адказе,
там магчыма пазбаўленне прэміі, атрымае яшчэ там за што-небудзь адказ непасотнасці і гэтак далей. І яны пачынаюць прыдумваць нешта, напрыклад, апытанне на сайце выканкама рабіць, ці патрэбны ў Браславе, можна так сказаць, шыльды па-беларуску. І нейкім дзівам бывае, што вось у такіх апытаннях, не памятаю, як было з Браславам, чамусьці накручваюцца галасы, і гэта бачна. Што было там, напрыклад, 20 за рускую мову, заходзіш уже 120, буквально хвіліна прайшла. Вось. Але мы такія рэчы вельмі проста вырашалі, мы на сваіх суседках ставілі гэтае пытанне, і беларуская мова выгравала. І пасля гэтае пытанне дзіўным чынам знікалі сайтах выканкамаў. Это, конечно, было дзіўна. Файны аповед. Хацеў яшчэ паразмаўляць пра дзяцей, бо яны ж наша будучыня. Я вось прачытаў, што сумесна з праектам Сойка ты выдала гайд, як выхоўваць дзяцей беларусамі. Там сабраныя розныя парады, звесткі пра законы па ахове беларускай мовы, спасылкі карысныя. Але ў мяне пытанне. Паколькі ў нас быць беларусам і так няпроста і непрактычна, а быць беларускамоўным яшчэ цяжэй, бо шмат з чым даводзіцца змагацца, шмат чаго ствараць з нуля, то навошта гэты цяжар дзецям? Я зараз трохі расшыфрую. Шмат хто з сённяшніх беларускамоўных быў у дзяцінстве рускамоўным. Хадзілі сабе рускамоўныя школы, сканчалі іх, але гэта не стварала ім потым перашкод у тым, каб стаць беларускамоўнымі. Дык можа так варта і з нашымі дзецьмі паступіць. Хай можа не будуць пакутваць і несці гэты крыж беларускамоўнасці, а потым беларусізуюцца, як усе. Як лічыш? Ну, я, напрыклад, просто не магу так рабіць. Я сама была рускамоўнай, і я ўвогуле не ведала, што па-беларуску можна размаўляць. Я жыла ў Слуцку, дзе кожны першы размаўляў па-руску, а па-беларуску я думала, што можна толькі чытаць вершы, хадзіць у тэатр, чытаць кніжкі. Всё. І пасля, вось, калі я зразумела, што руская мова — гэта вынік гвалту, падпарадкавання некага, мне захацелася быць больш свабодным чалавекам, я перайшла на беларускую мову, і для мне гэта адкрыла проста нейкі новы свет. Больш, магчыма, якасны свет, больш цікавы, больш каляровы. І я хачу, каб маё дзіця таксама бачыла гэты свет, каб яно было беларусам. І увогуле, зразумела, што наша краіна не можа доўга пратрымацца ў такім вось дзіўным стане. І калі-небудзь мы станем больш, можна сказаць, свабоднымі, і з'явіцца інтарэс і да гісторыі, і для культуры, і да нейкіх нацыянальных пытанняў. Магчыма, будзе менш прапаганды, і калі людзі зразумеюць, што руская мова — гэта вынік гвалту, калі пачне працаваць заканадаўства, беларуская мова стане вельмі практычнай у любым выпадку. І плюс, калі вось шмат людзей баяцца, што беларуская мова будзе неяк замінаць дзіцёнку у камунікацыі, насамрэч не. У мяне вельмі шмат сяброў, якіх дзеці больш дарослыя, чым у мяне, і яны вольна карыстаюцца абедзвюмі мовамі і не маюць ніякіх праблемаў проста з гэтым. Гэта, наадварот, карысна для здароўя карыстацца двумя мовамі. Гэта даказана навукай, што гэта ўплывае на нейронныя сувязі вельмі станоўча. Ты прыгадала гэта ўжо? Пэўна, наступяць жа калісьці часы, калі мы будзем жыць у больш цывілізаваным грамадстве, у дзяржаве, што будзе выконваць свае ўласныя законы заўжды і абараняць правы сваіх грамадзян, у тым ліку і па моўным пытанні. У сувязі з гэтым мяне цікавіць, ці не будзе такога, што калі на мову перастануць ціснуць, то яна перастане і быць такім жупелам, ды згубіць трохі сваю прывабнасць. Таму што ў мяне адчуванне, што зараз некаторыя змагаюцца за тыя ж самыя беларускамоўныя садкі часам менавіта з пачуцця рэзістансу існай сістэме, бо гэта ж наша каштоўнасць мовы. А калі будзе свабода, то гэтая прывабнасць зменшыцца. Як ты лічыш? Насамрэч, я думаю, што калі мы станем цывілізаванай краінай, то і погляд у нас на такія пытанні будзе больш цывілізаваным. Як, напрыклад, у цывілізаваных краінах яны цудоўна ведаюць, што руская мова мае статус дзяржаўнай толькі ў Расіі і ў Беларусі, і што гэта ненармальна, і што гэта ўвогуле нейкі трэш. Таму я не думаю, што у нас будзе такая праблема. І ўвогуле, калі б выконваўся закон аб мовах, мне здаецца, людзі самі бы адмовіліся ад рускай мовы, таму што ўяві, кожную паперку на працы ты павінен напісаць на 2 мовах. Навошта? Калі заканадаўства пачне выконвацца, ніхто не будзе замінаць беларусам карыстацца беларускай мовай, не будзе у нас такой праблемы. Людзі змогуць вольна карыстацца беларускай мовай і любымі іншымі мовамі. Але я не думаю, што людзям у цывілізаваным свеце захочацца карыстацца не сваёй мовай. Таму што мова, мы ж усе падобныя народы, там палякі, літоўцы, беларусы, рускія, на твар, там знешне. Але мова — гэта тое, што робіць нас адметнымі. Гэта наш культурны код. Я не думаю, што краіна сама захоча ад яго адмовіцца. Столькі стагоддзяў ўжо беларуская мова жыве, нягледзячы на усе высілкі суседняй краіны.
Вось, і я не думаю, што нешта з ёй такое прям сур'ёзнае здарыцца ў будучыні. Так ты за Беларусь з дзвюма дзяржаўнымі мовамі ці адной? І ці не баішся ты моўнага супрацьстаяння ў будучыні, бо мне здаецца, можа з'явіцца запроста партыя рускамоўных беларусаў, которые скажуць: окей, мы рускамоўныя беларусы, патрыёты і грамадзяне, як і ўсе, і мы не хочам, каб была толькі адна беларуская мова дзяржаўная ў нашай краіне. Ну, не ведаю, нават калі была гісторыя, калісьці быў такі ток-шоу «Выбар», там была перадача, і трэба было, карацей, было 3 чалавека за беларускую мову, і 3 чалавека, падаецца, за рускую ці за двухмове, я не памятаю, гэта было даўно, там 90-е гады, здаецца. І людзі тады маглі тэлефанаваць і галасаваць. І атрымалася так, што беларуская мова атрымала перавагу, таму што у беларускай мовы знайшліся такія менавіта актыўныя людзі, якія там тэлефанавалі некалькі разоў, а ў рускай мовы такіх людзей актыўных не знайшлося на той момант. І нават зараз, колькі гадоў уже мы з Ігорам спрабуем нешта рабіць, мы не атрымалі вялікага супраціву ад рускамоўных беларусаў. Вось, ніколі не атрымлівалі. Мы атрымлівалі розныя пагрозы, так, звычайна ад грамадзян Расійскай Федэрацыі і розныя абразы ад расійскіх СМІ, але вось ніколі такога супрацьстаяння не было. А як зараз змагацца за мову? Бо у нас і на звароты ўжо часам не адказваюць. Вось якія топ-5 крокаў ты параеш? Куды ахвотным абараняць свае моўныя правы звяртацца? Што пагугліць, што пачытаць, якімі сервісамі скарыстацца? Ну, насамрэч, і да 2020 года на звароты у 95% выпадкаў адказвалі не па сутнасці, або типа у нас 2 дзяржаўныя мовы, таму мы выбіраем адну. Хаця гэта цалкам неправільны падыход. У гэтым плане гэта дзіўна, але ў гэтым плане нічога не змянілася. Таму, калі мы пішам зварот не толькі ў тую інстанцыю, калі мы хочам беларусізаваць. Калі мы ведаем, што можа быць такі адказ, мы адразу пішам у профільнае міністэрства, у выканкам, на тэрыторыі якога знаходзіцца гэтае там прадпрыемства, кампанія, і яшчэ можна прадубліраваць у аблвыканкам. І калі мы атрымліваем такі адказ, мы адразу пішам скаргу. Гэта звычайна спрацоўвае. Ось, ну, просто не трэба спадзявацца, што з першага адказу ўсё будзе окей. Дзе атрымаць інфармацыю, можна зайсці ў Тэлеграме, ёсць такі случак-бот, і там ёсць прыклады зваротаў за беларускую мову, прыклады заяваў, і таксама мы пераклалі розныя дакументы, якімі людзі часам карыстаюцца, там, дамовы, даверанасці, іскі. Яны ёсць у беларускамоўным выкананні, можна проста спампоўваць і вольна карыстацца імі. Супер. Дзякуй за такія парады. Давай пра будучыню яшчэ паразмаўляем, пра светлую Беларусь будучыні. Кім ты сябе ў ёй бачыш? Моўнай інспектаркай? Ой, нават не ведаю, я пра такое не задумваюся, бо ў мяне вельмі шмат хобі. І абарона моўных правоў, яно цяжкае насамрэч. І я спадзяюся, што гэта не спатрэбіцца у будучай Беларусі, што правы будуць абароненыя. Я змагу займацца нечым іншым. Таму што насамрэч гэта займае вельмі шмат часу. Вось зараз я, напрыклад, купіла себе MIDI-клавіатуру, і я ўжо 2 дні не магу знайсці часу на ёй проста паграць, ну, нават яе проста запусціць. Таму я спадзяюся, што гэта новая Беларусь хутчэй наступіць, і мы зможам больш вольнага часу, проста ўсе людзі беларусы змогуць атрымліваць больш пазітыву ад жыцця і больш вольнага часу надзяляць не абароне сваіх правоў, а нейкім сваім справам і таму, што ім падабаецца. Сапраўды вельмі файная мара атрымліваць задавальненне ад звычайных радасцяў чалавечага жыцця. Як жа гэтага нам часам не хапае сёння, пакуль што. Слухай, зараз гуляем у Дудзя. Бліц. Наркамаўка ці Тарашкевіца? Тарашкевіца. Альгерд Бахарэвіч ці Віктор Марціновіч? Бахарэвіч. Рагачоў ці Глыбокая? Глыбокая, хоць я з Рагачоўскага раёну, і Згушчонка лепшая. Усё ясна. Дзякуй вялізны за гэтую размову, Аліна. А мне застаецца нагадаць нашым слухачам, што ўсе выпускі нашых падкастаў вы заўжды можаце знайсці ў iTunes, Google, SoundCloud, Spotify ды Яндекс.Музыцы. Пішыце нам фідбэк, дасылайце прапановы і задавайце нам, канешне ж, пытанні. Будзем шукаць адказы на іх разам у наступных выпусках. Ну і не забывайцеся на рэгіёны нашы родныя, каб зусім не ўмёрлі. І на беларускую мову. Усё будзе добра.